Якую праблему Лукашенко прызнаў у арміі, а якую ў прамысловасці? Чаму яго рашэнне давяло да слёз верную прыхільніцу? А таксама што не так з новай гісторыяй ад КДБ? Вітаем, сябры, гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Сёння Лукашенко правёў урачысты прыём для выпускнікоў вайсковых навучальных устаноў, а таксама ўжо былых палкоўнікаў, якім уручалі пагоны генералаў. На цырымонію сабралі ўсіх галоўных сілавікоў Беларусі. Вунь яны стаяць па правую руку ад Лукашэнкі: Вальфовіч, Церцель, Кубракоў і іншыя. Не абышлося і без страшных прогнозаў. Против нас уже несколько десятилетий ведется перманентная гибридная война, которая в дальнейшем будет только набирать обороты. Чем ответить у нас есть. За 3 десятилетия нами создана современная, боеспособная, хорошо вооруженная армия. На любые агрессивные выпады готовы дать самый жесткий ответ. У сваім выступе Лукашенко, як звычайна, абвінаваціў ва ўсіх бедах Захад, але што цікава, толькі Еўропу. Раней ён также радыкальна паласкаў і ЗША, але цяпер са Штатамі магчымая пэўная нармалізацыя адносін, і таму пра Амерыку Лукашенко ўжо маўчыць. Адметна, дарэчы, што нават у такі дзень урачысты для ягоных вайскоўцаў Лукашенко не стрымаўся і ўпікнуў іх проста падчас віншавання. Я интересуюсь очень серьезно проблемами в армии. И вопросами, которыми прежде всего надо решать, оказалась физическая подготовка. Поэтому будьте здоровы, крепкими будьте и вот такими подтянутыми, как сегодня. Трагікамедыя. Рашэнне Лукашэнкі давяло да слёз яго прапагандыстку. 37-гадовая прыгажуня Вераніка Бута асоба цікавая. Яна захапляецца эзотэрыкай і верыць у астралогію, але працуе на БТ ў якасці карэспандэнта лукашэнкаўскага пула. Прычым у 2020 годзе Вераніка жалілася, што праз яе палітычныя погляды ад яе адвярнулася шмат сяброў і нават кінуў каханы. І гэта скончылася для прапагандысткі нават нервовым зрывам і бальніцай. Пасля Бута знайшла сабе ідэалагічна надзейнага мужа. Гэта Дмітрый Красоўскі, які апошнія 5 гадоў быў дырэктарам Нацыянальнага агенцтва інвестыцый і прыватызацыі, а перад тым працаваў у Міністэрстве эканомікі. Цяпер жа Лукашенко прызначыў Красоўскага паслом Беларусі ў Кеніі. Падобна, што гэтыя рашэнні і пераезд у Афрыку сталі для сямейнай пары лукашэнкаўцаў непрыемным сюрпрызам. Прынамсі, у тэлесюжэце бачна, як Вераніка выцірае слёзы, а яе муж неяк разгублена кажа, што такі паварот – гэта нечаканасць і трохі не тое, як яны бачылі далейшае развіццё сям'і. Драмы дадае і выступ Лукашэнкі падчас прызначэння Красоўскага і іншых новых паслоў. Бо для беларускага дыпламата за мяжой асноўная задача сёння – гэта продаж тавараў ад трактароў і да прадуктаў. Торговля, товарооборот – это тоже ваш вопрос. Это не то, что раньше беленькие манжетики, воротничок беленький, пошел на прием, что-то послушал, сюда что-то там написал. Первая ваша задача – это товарооборот. Таксама з'явілася і новае відэа учорашняй прамовы Лукашэнкі перад новымі кіраўнікамі раёнаў. Дэвіз у яго цяпер такі: хоць нешта рабіце, а калі будзе правал, то народ выбачыць. Еще раз, мужики, повторяю, действуйте. Сегодня ситуация такая, что нам надо действовать. Если даже не получится, люди это оценят, люди увидят, что не получилось. По разным причинам же объективным не получается. Они нам простят эти недоработки и ошибки. Но если мы ничего делать не будем, люди нам этого не простят. Поэтому только вперед. Лукашенко прызнаў бяду ў прамысловасці. Учора ён нечакана звольніў Александра Яфімова, які прабыў міністрам прамысловасці ўсяго год. Цяпер Яфімаў будзе падымаць амкадоры. Падчас прызначэння Лукашенко адзначыў сумную сітуацыю як на канкрэтна гэтым прадпрыемстве, так і ва ўсёй сферы агулам. Проблем сегодня больше, чем какой-либо отрасли в промышленности. Есть объективные причины, хотя я не хочу говорить об объективных причинах. Не воюем, не война. Поэтому надо работать. И вы, как министр нынешний, и ваш заместитель за это несете определенную ответственность. Упікнуў Лукашенко і свайго падобна ўжо былога сябра мільянера Шакуціна, у якога забралі гэты холдинг. Імя не прогучала, але намёк і так зразумелы. Предприятие не смогло функционировать как надо в частном, можно сказать, порядке.
ну, тоже о многом свидетельствует. Поэтому действуйте. Выведите предприятие из нынешнего положения в нормальное. Хорошо. Но коллективу передайте, что в очередной раз надеяться, что мы ввалим какие-то туда миллионы рублей или долларов, этого не будет. Памочнік Трампа аказаўся расійскім прапагандыстам. Ціханоўскага вінавацяць у тэракце, а дэпутат скардзіцца на цешчу. Апошнім часам актывізаваўся кішэнны лукашэнкаўскі палітык Олег Гайдукевіч. Пасля вызвалення Ціханоўскага Гайдукевіч абвінаваціў таго ў падпале свайго дома. Той падпал улады прызналі тэрактам, і пазней былі затрыманні, суды і вялікія тэрміны. Вось толькі на момант падпалу Ціханоўскі ўжо год як сядзеў у СІЗА і ніякага дачынення да справы не мае. Але ж Гайдукевича такая дробязь не засмутила. Но для меня Тихановский самая последняя мразь, если ты говоришь о детях. Ты говоришь, что ты борешься за демократию, но, дружище, благодаря тебе и тому, что ты устроил в 2020 году, мне подожгли дом, где спали мои дети. Это ради демократии, наверное, было сделано. Я помню, как я пришел в суд. И меня спросили, простил ли я. И я ответил, за себя простил давно, а за детей не прощу никогда. Тут коротко нагадаем, што падпальшчыкаў катэджа Гайдукевіча пільна вялі спецслужбы, і ў момант так званага тэракта ніякіх дзяцей у доме не было. А цяпер Гайдукевіч пахваліўся, што да яго прыехаў, цытата, усім вядомы Стыў Самарин, які з'яўляецца памочнікам на грамадскіх пачатках прэзідэнта Трампа і ўваходзіць у кіраўніцтва рэспубліканскай партыі. Канец цытаты. Але як вы ўжо здагадаліся, тут ёсць адзін важны нюанс. Партал Рэформ заўважыў, што Стыў Самарин – гэта новае імя расіяніна Уладзіслава Рудольфавіча Спектарава, які ў канцы 90-х эміграваў у ЗША. Таксама Самарин часты госць беларускіх прапагандысцкіх рэсурсаў яшчэ з пачатку 2010-х. Ёсць такі жанр у прапагандзе. Амерыканскі эксперт хваліць Лукашэнку. І Самарин Спектраў гадамі не выпаўзае з эфіраў, хвалячы праўленне беларускага дыктатара. Толькі ў гэтым годзе ён быў заўважаны ў Беларусі ў студзені як міжнародны назіральнік на выбарах прэзідэнта Беларусі, а ў маі і чэрвені ён прыходзіў на здымкі на беларускае тэлебачанне. Таксама смешна, што пра яго пасады памочнікам Трампа ці ў кіраўніцтве рэспубліканскай партыі нічога не вядома. Затое вядома, што ў 2015 годзе Самарина судзілі ў Фларыдзе за дробны крадзеж. А таксама Гайдукевіч адзначыўся на абмеркаванні правіл дарожнага руху ў парламенце. Даўно разведзены дэпутат вырашыў там блеснуть вот таким жартом про тещу. Я вот хочу коллегу послушал, значит, количество не сдавших на экзамене не означает некачественное обучение. У меня жена 8 раз сдавала на мотоцикл, я благодарен ГАИ. Безопаснее едет будет. А тещу прошу, чтоб никогда не сдала, безопаснее будет ходить. Мутная гісторыя і спецслужбы Лукашэнкі. У эфіры АНТ выйшаў фільм «Гарпун», у якім КДБ расказвае пра спецаперацыю па выманьванні ў Беларусь актывіста Паўла Бялюціна. Лукашэнкаўцы пераконваюць, што ўзлом афіцыйнага сайта КДБ, які адбыўся ў пачатку 24-го года, нібыта быў часткай іх жа спецаперацыі. А ўсё для таго, каб зацягнуць у Беларусь актывіста народнай грамады Паўла Бялюціна, які нібыта задумваў удар дронамі па Астравецкай АЭС і іншых стратэгічных аб'ектах. У сюжэце расказваецца пра неверагодна хітрую схему. Маўляў, чэкісты спецыяльна далі кіберпартызанам узламаць свой сайт, папярэдне дадаўшы туды фальшывы данос ад імя Бялюціна. У выніку Бялюцін быў дыскрэдытаваны, атрымаў забарону на пражыванне ў Літве і ўрэшце вярнуўся ў Беларусь. Але вось якія пытанні ўзнікаюць да гэтай гісторыі. Першае, гэта ў чым жа такая каштоўнасць Паўла Бялюціна, каб 2 гады спрабаваць вярнуць яго ў Беларусь. З фільма вынікае, што ён датычны да ідэі запуску па Астравецкай АЭС дронаў. Гэта віртуальная фантазія старшыні КДБ Івана Церціля, які ўжо каторы год спрабуе скарміць яе беларускаму грамадству. Аднак у папярэднім фільме на тую ж тэму расказвалася, што стваральнік гэтых уяўных дронаў навуковец і медык Олег Дарашкевіч. Дык што перашкодзіць яму запусціць дроны без Бялюціна? Калі верыць АНТ і КДБ, у Літве сабралася група беларускіх радыкалаў, гатовых літаральна на ўсё.
АТО. Яны ўжо нават купілі каля 20 дронаў. Ніяк не тлумачыцца, чаму адсутнасць аднаго з удзельнікаў перашкодзіць ім рэалізаваць свае злавесныя планы. Другі мутны момант. У фільме з гонарам адзначаецца, што спецаперацыя КДБ працягвалася 732 дні. Мяркуючы па скрыншотах, якія паказвалі ў фільме, апошні званок Бялюціна адбыўся 24 лютага 25 года. Апошняя перапіска ў тэлеграме 1 сакавіка 25 года. КДБісты пахваліліся, што нібыта арыштавалі Бялюціна 5 мая 25 года. Хутчэй за ўсё, ён апынуўся ў Беларусі між гэтымі датамі. Калі адняць тыя самыя 732 дні, то пачатак спецаперацыі люты-май 23 года. Але ў гэтым жа фільме расказваецца, што пастку для кіберпартызанаў зрабілі істотна пазней, у жніўні 23 года, бо у базе даносаў былі звароты з верасня 14 года па жнівень 23. Тады што такое 732 дні? Трэці момант. У фільме сцвярджаецца, што Бялюцін быў паплечнікам Мікалая Утуховіча, якога арыштавалі 1 снежня 2020 года і прысудзілі да 25 гадоў зняволення за падпалы дома і аўтамабіля супрацоўнікаў міліцыі. Але вядома, што праз год пасля затрымання Утуховіча Бялюцін быў арыштаваны за абразу прадстаўніка ўлады. Калі б ён быў датычным да справы Утуховіча, то яго маглі б заадно асудзіць і па ёй. Але гэтага не адбылося. Праз некалькі месяцаў Бялюцін атрымаў хатнюю хімію і выехаў з Беларусі. Чамусьці не судзілі яго і за пратэсты, хоць КДБ даказвае, што ён актыўна удзельнічаў у іх. Момант нумар 4. Журналісты пыталіся ў Бялюціна пра той данос з базы КДБ, але замест апраўданняў ён абраніў толькі загадкавую фразу, цытата, «Калі даць сапраўдную інфу, то ўсё перавернецца». Калі данос быў сфабрыкаваны спецслужбамі, як гэта падаецца цяпер, то чаму Бялюцін не казаў пра сваю невінаватасць? Ну і апошні мутны эпізод. Як і чаму Бялюцін вярнуўся ў Беларусь? Нягледзячы на тое, што Літва не хацела бачыць яго на сваёй тэрыторыі, няма сведчанняў, каб Бялюціна збіраліся дэпартаваць у Беларусь. Выглядае, што ў яго была магчымасць выехаць туды, куды ён палічыць патрэбным. У свеце хапае краін, у якіх можна было б застацца ў бяспецы, калі б Бялюцін лічыў, што ў Беларусі для яго насамрэч ёсць пагроза. Цяпер кадыбісты напускаюць туманы і не кажуць, як менавіта Бялюцін апынуўся ў Беларусі. Аднак выглядае, што ён вырашыў вяртацца сам. На відэа, знятых кадыбістамі ў аэрапорце Стамбула, а пасля і ў салоне самалёта Белавія, не відаць ніякай драмы. Бялюцін проста ляціць дадому. Больш за тое, у распараджэнні кадыбістаў аказаўся змест смартфона Бялюціна, уключна з яго перапіскамі ў закрытых чатах. Гэта таксама дзіўна, бо выходзіць, што актывіст, які ведае, што знаходзіцца ў вышуку, нават не збіраўся чысціць кампрамат на сябе. Сілавікі схапілі вядомага музыку. Чарговай ахвярай людзей у пагонах стаў Олег Хаменка, вядомы як лідар гурта «Палаца», таксама радыёвядучы, выкладчык і кампазітар. У якім ён статусе ці па якой справе праходзіць, інфармацыі пакуль не маем, мы высвятляем усе абставіны. Дакладна вядома толькі, што Хаменку затрымалі яшчэ тыдзень таму. Жэсць альбо зажралася? З такім пытаннем жыхарка Ваўкавыска выклала ў сацсеткі відэа з радзільні мясцовай бальніцы. Інтэр'еры, мякка кажучы, сціплыя. Асобны санвузел ёсць, але без душа. Толькі бідэ, унітаз, рукамыйнік. Ёсць пытанні ў пацыенткі да чысціні бялізны. Прычым гэта платная палата, ці па афіцыйнай фармулёўцы памяшканне падвышанай камфортнасці. Суткі тут каштуюць каля 10 рублёў. Пры гэтым жанчына адзначае вельмі добрую працу медыкаў. Яна дзякуе ім і спачувае, што працаваць даводзіцца ў не самых лепшых умовах. Праўда, каментары пад відэа, як звычайна, падзяліліся на два лагеры. Адны спачуваюць і абураюцца, іншыя даводзяць, што не варта скардзіцца, бо гэта бальніца, а не гатэль. Новыя падрабязнасці трагедыі Остраўцы. Знайшлі вінаватых. На выхадных там загінуў 5гадовы хлопчык, які ўпаў у ліўневы калодзеж. Аказалася, што гэта была незвычайная ліўнёўка дзе-небудзь на вуліцы ці ў двары, а вось такі калодзеж ачышчальных збудаванняў. Малы гуляўся там з сябрамі, сам адкінуў люк і, не ўтрымаўшыся на нагах, рухнуў уніз. Цяпер справай займаецца следчы камітэт, які завёў крыміналку за службовую халатнасць. Сілавікі адзначылі, што тыя ліўневыя збудаванні не былі абгароджаныя, а люкі былі накрытыя пластыкавымі вечкамі без замкоў. Таму судзіць за гэтую трагедыю будуць кагосьці з адказных у камунальных службах. Пакаранне свеціць сур'ёзнае, ад 3 гадоў хіміі і да 6 гадоў калоніі.
Страшны ўчынак беларуса. У польскай вёсцы 31гадовы мужчына стаў вінаватым у жудасным здарэнні. На сваім аўто ён наехаў на дзвюх жанчын, якія палівалі кветкі каля свайго дома. Адна з іх загінула на месцы, другая пацярпелая, 24гадовая дзяўчына ў цяжкім стане была дастаўленая верталётам у бальніцу. Кіроўца жа ўцёк з месца аварыі. Спачатку з'ехаў на машыне, а пасля кінуў аўто і ўцякаў пехатою. Яго затрымалі і высветлілася, што гэта быў грамадзянін Беларусі, які сеў за руль п'яным. Цяпер кіроўца знаходзіцца ў следчым ізалятары. Каханне, алкаголь і страшная бяда. У адной з вёсак Шуміленскага раёна выпівала вялікая кампанія дарослых людзей. Уначы адзін з іх прачнуўся ў сябе дома і не знайшоў побач сваю сужыцельку. Мужчына вырашыў, што яна засталася з нейкім іншым кавалерам у доме, дзе ішла гулянка. Ён вярнуўся туды, падпаліў абрус на стале і пайшоў дадому спаць. Тым часам ад таго абрусу загарэўся ўвесь дом. Гэта ўбачылі выпадковыя мінакі, якія пазванілі ратавальнікам. У выніку гаспадар хаты атруціўся дымам, але выжыў, а вось адзін з яго гасцей загінуў. Помслівага раўніўца хутка знайшлі і затрымалі. Цяпер яму пагражае ад 7 до 12 гадоў за падпал, які па неасцярожнасці прывёў да гібелі чалавека. Адметна, што пра лёс той каханкі, з-за якой раўнівец падпаліў дом, невядома нічога. Вось такія навіны. Падпісвайцеся на канал, стаўце свае лайки альбо дызлайки і выказвайце заўвагі ў каментарах. Ну і, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.